Китайская Народная Республика з'являецца стратэгічным партнёрам для Брэсцкай вобласці, адзначыў старшыня абласнога савета дэпутатаў Юрый Наркевич, вітаючы гасцей з Паднябёснай. Сёння рэгіён пастаўляе ў Кітай малочныя прадукты, мяса птушкі, кандытарскія вырабы і марожанае, дзіцячае харчаванне, алкаголь. У гэтым годзе пачалі пастаўкі лесаматэрыялаў. Объем экспорта увеличился более чем в 1,5 раза. Мы готовы увеличивать поставки, предложить ряд новых товарных позиций. Сыры, творог, йогурты, молочные десерты, колбасы и другие мясные изделия. Юрий Наркевич запросил гостей принять удел у форуме деловых контактов, які адбудзецца ў Брэсце ў красавіку. У сваю чаргу кіраўнік кітайскай дэлегацыі, намеснік старшыні пастаяннага камітэта Савета народных прадстаўнікоў правінцыі Аньхой Се Хуаньсян запрасіў дэлегацыю Брэсцкай вобласці ў верасні на падобны форум у Хэфэй. Мы нацелены на далейшае развіццё супрацоўніцтва, зацікаўлены ва ўмацаванні адносін паміж рэгіёнамі, стварэнне платформы для абмену дэлегацыямі на вышэйшым узроўні. Мы хочам, каб нашы адносіны сталі мацней у сферах прамысловасці, сельскай гаспадарцы, у прыватнасці зацікаўлены ў павелічэнні паставак малочнай прадукцыі. Больш увагі трэба надаць сувязям у турызме, адукацыі, культуры. Намеснік старшыні брэсцкага аблвыканкама Андрэй Клец падкрэсліў, за непрацяглы перыяд паміж беларускім і кітайскім рэгіёнамі склаліся добрыя партнёрскія адносіны. Зараз для іх умацавання неабходна прапрацаваць канкрэтныя праекты. Если говорить о товарообороте, то в этом году он растет более чем на 150%. Мы увеличили поставки молочной продукции, увеличили поставки продуктов питания по птицефабрике, в частности, «Дружба», мясных товаров. Мы также увеличили товары машиностроения и поставки в целом в Китайскую Народную Республику. Сегодня мы работаем с аньхойскими предприятиями. Хотелось бы увеличения этой работы, увеличения сотрудничества. И однозначно, что в сентябре следующего года мы свою делегацию направим на их деловой форум для того, чтобы шире познакомиться с производителями Китая, с их возможностями и с теми возможностями, которые мы можем предоставить им. Асаблівую увагу ў час сустрэчы надалі развіццю сумеснага праекта, які рэалізуюць кампанія Jack Motors з правінцыі Аньхой і холдинг Белаўтамаз. На прадпрыемстве Брэсмаш ідзе зборка малатанажных аўтамабіляў і пасажырскіх мікрааўтобусаў. Людмила Салзна, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».